Узровень вільготнасці, накірунак ветру і колькасць ападкаў. Надзейнасць авіаперавозак напрамую залежыць ад дакладнасці метэададзеных. Кіраўнік групы авіасіноптыкаў Алеся Брадзіна ўжо 10 гадоў працуе на варце бяспечных палётаў. Новая сістэма аміс-пелінг унікальная. Датчыкі, размешчаныя ўздоўж узлётна-пасадачнай паласы, бесперапынна збіраюць інфармацыю. Затым яна апрацоўваецца, аналізуецца і перадаецца спецыялістам у рэжыме рэальнага часу. Сістэма здольна вымяраць і аналізаваць мноства параметраў. Спецыяльныя прыборы дакладна вызначаюць вышыню ніжняй мяжы аблокаў, бачнасць, хуткасць і накірунак ветру. Усё гэта дакладная карціна таго, што адбываецца ў небе, і яна дапамагае прымаць своечасовыя рашэнні. Мадэрнізацыя метэастанцыі – гэта не толькі новыя тэхналогіі, але і паляпшэнне умоў працы для супрацоўнікаў у небе і на зямлі. Пра камфорт пасажыраў таксама паклапаціліся. Неба пад поўным кантролем. Пасажыры могуць падарожнічаць спакойна, ведаючы, што за іх бяспеку адказваюць прафесіяналы і перадавое абсталяванне.